За 5 гадоў існавання каманды «Прадом» гэта першыя медалі і ўзнагароды. Футбалісты адзначаюць, гэта самы удалы сезон. Нягледзячы на цяжкія абставіны, якія склаліся ў каманды перад гульнёй, адзін з вядучых футбалістаў зламаў руку. Усё ж удалося абыграць каманду «Кіровск» і заваяваць бронзу. Изначально, получается, готовились, создалась команда. Начиналось очень тяжело. Уже в дальнейшем более-менее все наладилось и заняли 4-е место, потом 5-е. А в этом году уже добрались до пьедестала непосредственно. Заняли 3-е место. Каманда існуе за кошт спонсарскіх сродкаў, а таксама пры падтрымцы гарвыканкама. Удзельнікі «Прадома» трэніруюцца круглы год. Зімой гуляюць у міні-футбол, летам у пляжны. Прымаюць удзел у гарадскіх турнірах у складзе розных каманд. Усё, каб не губляць хватку і навыкі. Ребята достаточно, опыта может у них не так много, но желания достаточно много для того, чтобы действительно прославить Брест, действительно и проявить себя. Амбиций много, и эти амбиции подтверждаются упорными тренировками. Ну и, в общем-то, мы получили хороший результат. Таким чынам папоўніўся лік паспяховых каманд, якімі можа ганарыцца Брэсцкая вобласць. Не падвядуць і ў будучым, абяцаюць футбалісты «Прадома». Тацяна Ігнатавец, Анастасія Кудзіч, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».